Шановные радыёслухачы, прапануем вашай увазе радыёпастаноўку «Париж на свеце ёсць» паводле п'есы Уладзіміра Караткевіча «Верабей, сава і птушыны суд». Выканаўцы – народныя артысты Беларусі Сергей Журавель, Арнольд Памазан, Віктор Манаеў, заслужаная артыстка Беларусі Рыма Маленченко, артысты Уладзімір Кін-Камінскі, Уладзімір Корпусь і Кацярына Доўнар. Запіс 1992 года. Смачна. Хутка зварыцца. Ну нічога, пачакаем. Але што гэта я? П'еса ж наша пачалася. Таму, мабыць, час прадставіцца. Я той самы заяц, пра якога адзін паэт напісаў верш. Зараз я вам яго прачытаю. Так, а дзе ж гэта мае акуляры? Зараз. Ага, ось яны. Ну, слухайте. Верш такі. Туман плыве з нізіны сілы над нівай голай і пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. А я ведушчым бачу зрокам, як ён прысеў каля агню, трыгубы, шэры, касавокі і піва варыць з ячменю. Ай, гэта верш доўгі. Я пасля дачытаю. Толькі ж вы не падумайце, што я сапраўды вару піва. І што сённяшняя гісторыя пра мяне. Прывітанне, Верабей! Ой, прывітанне, зайца. Зноў варыш піва? Ты што, зноў здзекуешся? Колькі разоў я табе казаў. Піва я вару, а маркоўную гарбату. Так я табе і паверыў. О, слухай, а там што напісана? Дзе? А во, на афішы, што прымацавана на яліне. Чытай. Пачакай. Зараз я толькі акуляры надзену. Ну, дык дзе і што напісана? Ай, вось. Париж на свеце ёсць. П'еса па матывах вершаў і казак Уладзіміра Караткевіча. Не гэта, гэта ўчарашняя афіша. Сёння ў нас іншая гісторыя. Зараз пашукаем патрэбную афішу. Так, дзе ж гэта яна? Ну. Ага, а вось. Зялёная і карычневая. Ды не, гэта таксама не тое. Гэта заўтра. Ага, знайшоў, вось. Ну, птушыны суд. Суд? А што за суд? Каго судзіць будуць? Гісторыя гэтая пра тое, як птушкі захацелі жыць такой самай дзяржавай, як людзі. Захацелі мець свае птушыныя грошы, свае школы, свае птушыныя суды. І выбралі сабе за прэзідэнта арла. Ну, пачаў арол выдаваць розныя указы ды загады і... Ток-ток-ток-ток. Прывітанне, даўгавухі. Прывітанне, дзяцел. Ток-ток-ток. Што гэта ты тут варыш? Ток-ток, піва? Ды не, дзяцел, маркоўную гарбату. А што гэта ты павесіў на яліне? Ток-ток-ток-ток. Новы загад арла. Ток-ток, чытай, вывучай, а я паляцеў. Ток-ток. Так, дзе гэта мае акуляры? Загад, пачытаем. Забаронена птушкам спяваць абы што, абы калі, загадваю спяваць толькі па аўторках і толькі птушыны гімн арол. Што? Забаронена птушкам спяваць абы што і абы калі? Загадваю спяваць толькі па аўторках і толькі птушыны гімн. Гэта правильно. Давно трэба навесці парадак. Дык ты ж, Чапля, ніколі не спяваеш, толькі танчыш. Таму і радуюся. Галава трашчыць ад бязглуздых спеваў дразда. А ты вывучай загад, вывучай, а ў мяне справы. Пакуль! Ток-ток-ток. Здароў, касавокі. Ой, ты бачыліся ўжо даўганосы? Што, новы загад? Тук-тук-тук-тук. Найноўшы. Тук-тук. О, на гэтай яліне. Знаёмся. Тук-тук. Вывучай. Тук-тук-тук-тук. А я паляцеў.
Загад? Забараняется птушкам танчить, абы коли, абы что, загадывают танчить только по серу. Что? Забараняется птушкам танчить, абы коли и абы что? Загадывают танчить только по серодах и только орлиную чачотку. Орол! Ось гэта справядліва. Нарэшце дачакаліся. Дык ты ж, дрозд, ніколі не танчыш. Ну, калі мне нельга спяваць, то няхай і чапля не танчыць. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. Добрый вечер, дядя. Няўжо яшчэ один загад? Ток-ток-ток. Ай, не пытай. Прывітанне, сусед. Ці бачыў ты загад орла супраць спеваў? Вітаю, суседка. А ці чытала ты загад орла супраць танцаў? Ого, тут ужо нешта больш сур'ёзнае, чым спевы і танцы. Што ж у гэтым трэцім загадзе цікава? Сёлета птушкам у вырай ляцець забараняецца. Будзем зімаваць на бацькаўшчыне. Орол! Тут ужо не даспеваў. Трэба будаваць зімовае гняздо. Так, суседи, якія ж тут танцы? Хоць бы рыбу насушыць на зіму. Добра ўсё ж у тым вершы пра мяне паэт напісаў. Жаласліва, з разуменнем вялікай трагедыі заячага жыцця. Ой, як гэта там, як гэта яліна іскрамі страляе, а ён прыладзіў кацялок і трэскай варыва мяшае, каштуе, сплёўвае на бок, і піва заяц варыць густа. А на закуску бурачок, трава, заячая капуста, галіна сінавых пучок. Пабачыш, не гані з абсады, дай хоць на гэты дзень спакой. Павінна ж быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой. Слёзы наварочваюцца, калі чытаеш перад халоднаю зімой. Павінна ж быць і ў зайца радасць. Толькі вось з півам ён нешта наблытаў. Я не каштаваў ніколі таго піва. Вару ціхенька сабе маркоўную гарбату. Чуеце? Нехта спявае. Сыр-ла-ла, не баюся я орла. Але ж паводле загаду спяваць нельга. А, сёння, здаецца, не аўторак. Ой, што гэта? Верабей ад начальніцкіх загадаў, здаецца, з глузду з'ехаў. Я веселый верабей, я орол верабей, вельмі смелый верабей, верабей. Супакойся, верабейка. Пачакай, спадзіся, пачакай, змоўчы, пакуль цябе ніхто не бачыў і не чуў. Паслухай, ты ж чытаў загады орла? Змоўчы, прашу цябе. Лепш будзе, я кажу. А что такое? Что такое? Няхай усе бачаць, усе чуюць. Да ты што? Ты што, загадаў орла не чытаў? Забараняецца спяваць абы што і абы калі. Толькі па аўторках птушыны гімн. Так, забараняецца танчыць абы калі, абы што. Толькі па серадах. Ух ты! Орліную чачотку. Змоўчы, я кажу. Чытаў. Што ты чытаў? Пляваць я хацеў на орла, на ягоныя загады і на ягоную орліную чатку. Стаіць певень над кручай, заткнуў нешта хаманучай, заткнуў нешта там. А ну, Ты што? Ты за лухту вярзеш, што ты пасароміўся, хоць бы дзяцей брыдкаслоў. Гэта не лухта, гэта фальклор дзіцячы. Цікава. Паляджу-ка я, ды паведамлю, каму трэба. Слухай, верабей, слухай, а ты ж ніколі раней не спяваў. Так. І не танчыў. Так, не спяваў і не танчыў. А зараз, калі забаранілі, буду. Во!
Ты что? И я веселый воробей, Ой. и я орел воробей, вельми смелый воробей, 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 воробей. Тихо ты! А гэты, апошні загад ты чытаў? Ну, сёлета птушкам у вырай ляцець забараняецца. Будзем зімаваць на бацькаўшчыне. Арол. Читал. Ну і што? Что? У вырай паляціш? Полечу. Дык ніколі ж не лётаў. Ніколі ніводны верабей у вырай не лётаў. А я полечу. Ой. Хочу Ой. у Венецию, альбо у Париж. У меня в Париже есть один знакомый, тамтейший воробей. Полечу на его под дахим Мурмартра. Монмартра? Чего? Няма ў Парыжы Мурмартра, а толькі Манмартр. Ха, так я и кажу, полечу под дахи Манмартра. И я опошняе отдам, каб побачить Нотр-Дам. А як жа загады арла? А вот так. А вот так. Вот что будет этим загадкам. И все, вот так, вот так. Вот так, по одной. Цир-ларла, не боюсь я орла. Вот што я табе скажу, верабейка. Альбо ты дужа смелы, альбо... Альбо что? Альбо дужа дурны. Цішэй, нехта ляціць. Ой, і дятел, і цапля, і дрозд, і сам арол. Ось ён негодник, ось ён злодзей. Топча, ваші закони. Тук-тук, бунтовщик, тук-тук. Заяц, мое шанование, что варишь? Пиво. Вару, ваша мость. А, ці то не вару, ваша мость. Варишь, ти не варишь. Вару марковную гарбату. Ой, яна, мусіць, ужо зварылася. Ну, все равно. Налей покаштовать. А, зараз. Ось, калі ласка вам. Вось самае свеженькае ўсё. Сапраўды, морковная гарбата. Зловили ўсё-таки злачынцу. А чаму гэта вы яму не толькі крылы ды ногі звязалі, але і дзюбу? Тук-тук, злочинца лается, ваша мость. Лаецца? А на каго? Тук-тук, ваша мость, тук-тук, на вас. Ну што ж, правільна зрабілі. Ды суду будзе лягчэй. Заяц, ты, Светка, расскажи нам, что бачыў. А што, заяц? Па-першае, я нічога не бачыў, бо я касавокі. А па-другое, я увогуле іншаземны грамадзянін і да птушыннага гаспадарства ніяк не адношуся. Цудоўна. Дрозд, ты будешь обвинавачивать воробья. Пачынай. А што, дрозд? І так усім вядома, які верабей злодзей і ашуканец. Выдатна. Чапля, будешь оборонять воробья. Давай. А что, Чапля, не буду я его оборонять. Бунтовщик ён и бридкослов. Блескуча. А что скажи в свое оправдание, злочинец? Зразумела. Подсудному няма чаго сказаць у сваё апраўданне. Ён
полностью признае свою вину. Але ж у яго дзюба завязаная. Ты хочешь нечто додать, іншаземный громадянин? Не, нічога. Тады усё, суд закончены. За свае правіны верабей тройчы заслуговуе смяротнага пакарання. Але калі чалавечы суд трымаецца за чалавечнасць, то птушыны павінен трымацца за птушынасць. Таму я выказваю да злачынца літасць і замест 3 смяротных пакаранняў прызначаю одно. Холодно нешта і цямнее, але нічога, перазімуем на бацькаўшчыне, а, дятел? Так точно, тук-тук, ваша мость. Перазімуем, тук-тук. А што рабіць з вераб'ём, тук-тук, калі будзе прыведзены ў выкананне, тук-тук, смяротны прыгавор, тук-тук. Выкананне смяротнага прысуду адкладзём на раніцу. Лекары забараняюць рабіць гэта на ноч, павячэраўшы. А хіба асуджанаму не ўсё роўна, калі нашча ці пад'еўшы? Асуджанаму можа і ўсё роўна. А вось таму, хто выконвае прысуд, лепей нашча. Кіньце вераб'я да раніцы ў вязніцу і сцеражыце пільна. Галавой адказваеце за яго. Спяваем птушыны гімн, танчым орлиную чачотку, перазімуем на бацькаўшчыне. Бррр, холод собачий. А давай укінем яго вон у тое дупло, тук-тук, і паставім вартавога, тук-тук. А я поназираю за Ялины. Як же справа пойдзе? А кого поставим за вартового? Таго, хто ўначы не спіць. А хто уначы не спіць, тук-тук? Сова уночі не спить. І правда, лепей за саву нікога не знойдзеш. Уначы не спіць раз, ноччу лепей, чым днём бачыць два. Так, Ну, увогуле. тук-тук. Отправляйся, Чапля, за совой и скажи, так и так, сам орол загадал, тук-тук. А мы с Дроздом, покуль верабья, у дупло закинем. А ну давай сюда. А сову, калі яе Чапля знойдзе, вы просто не пазнаеце. Бо сова ў гэты час была зусім без пер'я, голая, як абскубленая курыца, жоўтая, худая, выгляд сарамотны і гнюсны. Кепска ёй было жыць. Удзень горача, а ўначы холадна. Ды вось яна, самі зірніце. А, тук-тук, вось і сова, привітання кума. Не буду я вартовать. Мало что я вночі не сплю и добре бачу, а не буду и все. Адмовляется и слухать ничего не хоче. Не хочу. Почекай, тук-тук. Як гэта не будеш, тук-тук? Сам орол загадал. Мне особисто ён ничего не загадывал. Вам загадал, вы и вартуйте. Ну, послужи один раз громаде, тук-тук. Не буду я дбать про громаду. Яна про мяне не дбае. Вы ўсе птушкі ў пер'і, да яшчэ ў цёплым гняздзе спаць будете. А я... сирота.
Одна сярод усіх голая, да яшчэ і вартуй. Холодно, не буду. Тук-тук-тук-тук, дык што ж рабіць? Ох, а вы что, коли хочете, каб я ў вартаўніках ходила? Ну? Ну дык, ух, пошите мне кожух. Чего? Тук-тук-тук. Який кажух? Який На кажух? что, овечек исти лупить? Ну? Навошта овечек, овечек, птушиный кожух. Ох, скиньтеся кожны по кольки перок, у них у вас кольки, и отдайте мне. Такое мое опошнее слово. Ох, выбирайте. Шкода? Шкода перков. Яшчэ і зімаваць на бацькаўшчыне. Ой, кольки перков, глупство, с такого мизеру не обеднеешь и не побогатеешь. Зато я отдал, да иди себе спать. Тук-тук-тук-тук, няма выбару. Прыйдзецца шыць гэтай курыцы кажух. Ай, вочы зліпаюцца, крылы апускаюцца, ногі падгінаюцца, тук-тук. А ў цёплым гняздзе пакладзеш зараз галаву пад крыло, ды свішчы сабе ў дзюбу, тук-тук. Эх, ой, вось маё пяро. Хто наступны, тук-тук? А вось, о, маё. Эх, видать, и мне придется перо отдать. Ой, ты, ой. Так, тук-тук, малайцы. Ну, вось табе кума кажух. Вартуй, пільнуй вераб'я, а мы полетели спать. На світанку вернемся, зменім цябе, тук-тук. Ой-ой-ой, у кепскую гісторыю трапіў верабей. Заўтра раніцай чакае яго смяротнае пакаранне. І ўсё за фанабэрства, з-за ягонага благога характару. Эх, быў бы я дужы ды смелы, выратаваў бы сябра. А то слабы ды пужлівы. Куды мне? Добрый кожух, ладный кожух, шматкаляровый, пярэсты, ёсць перайкі рыжыя і шэрыя, белыя і чорныя, а вось чырвоныя. Ух, а што мяккі, а што цёплы. Цяпер і сапраўды можна ў вырай не ляцець і зімаваць на бацькаўшчыне. Ух, шкада толькі не магу сама сябе пабачыць у кажуху. А можа, і не трэба мне сіла, ды адвага, хопіць кемлівасці. Няўжо ж дарэмна пра мяне паэт такі цудоўны верш напісаў? Божухна, цуд які, жар-птушка приземлілася ў нашым лесе. Во пашчасціла, божухна! Ты што, шэры, зусім акасеў ад піва? Якая жар-птушка? Гэта ж я, сава. Не можа такога быць, не пазнаю. Вось зараз дзеўбану між вушэй, адразу пазнаеш. Ой, няўжо гэта сапраўды ты, цётачка сава? Як кажух мяняе птушку. Дык вось чаму ты мяне не пазнаў. Што? Ладны кажушок. Ладны? Не тое слово, ладны. Шыкоўны. Прывід, а не кажушок. Бачыш, вось перайкі белыя, такіх і ў чаплі няма. Ой, ды адкуль у той балотніцы могуць быць такія перайкі? А вось шэрыя, нібы ў дразда. Скажаш, дзе яму, свістуну, мець такія? А вось, бачыш, зайка, чырвоная. Ой, шык, чырванейшая, чым у дятла. Ды ніякага параўнання. Ой, слухай, зайка. Што, цётачка сава? Апрані мой кажух, а я пагляджу, як ён выглядае збоку. Ну, гэта нам не цяжка. А дзе ж гэта ты разжылася на такі ладны кажух?
теточка сова. Дивись, птушки, воробей, вырай. Ух, а гэта мне сяброўка прыслала з-за мяжы. З Ванкувера, каб зімаваць на бацькаўшчыне цяплей было. Ой, конечно, хіба ў нашым лесе разжывешся на такі кажушок. Ну як? Шкада толькі на месяцы хмара найшла. Бачна дрэнна. А я ў цемры лепш бачу. Неяк ён на табе дрэнна сядзіць да ўгавухі. Натуральна, теточка сова. Хіба по мне такі убор. Эх, как б вы на сябе ў гэтым кажуху зірнулі, зусім іншы каралеўскі выгляд. Ох, да я пра гэта толькі і думаю. Ух, усю ноч пра гэта мару, каб на сябе збоку паглядзець. Ой, чаго ж прасцей, паляцела б на возера, ды зірнула на адлюстраванне ў вадзе. А і праўда, ух, як гэта я сама не здагадалася, зараз жа і палячу. Ух, ох, ох, а як жа воробей? Я пра яго і забылася зусім. Не, ух, нельга мне нікуды ляцець. Ну, тады я пайшоў, теточка сова. Пачакай, зайка, куды спяшаешся? Ды нікуды, просто гуляю, дыхаю свежым паветрам. Ночка цудоўная. Вось пад гэтым дрэвам самае лепшае паветра. Пагуляй тут, павартуй, а я злётаю на возера і хуценька назад. Ага, я пагуляю, калі ты, теточка, так просіш. Чаму ж не пагуляць? Толькі навошта вартаваць дрэва? А ты і не вартуй, проста сачы, каб нічога не здарылася. А што можа здарыцца? Нічога, калі ты будзеш разумны, а калі дурны, я табе вушы абарву, як вернуся. Ну я полетела. Я буду разумны, теточка сова, обяцаю. Ой, уцякай, хутчэй, воробейка, уцякай, пакуль сова не вернулася, я прошу тебя, хутчэй. А дзюбу і ножкі я табе развязваць не буду. Ну, раптам ты зноў пачнеш спяваць і скакаць. Ах, я дурань, сапраўды, як жа ты за звязанай дзюбай есці будзеш? Ну, давай, табе. Добра. Тихо. Дзякуй табе, зайка. Я ніколі не забуду, як ты мяне ад лютай смерці выратаваў. Няма калі дзякаваць, няма калі уцякай хутчэй з гэтага лесу, пакуль цябе зноў не злавілі. А куды ж мне уцякаць, зайка? А ты ляці ў вырай да свайго знаёмага парыжскага вераб'я пад дахі Манмартра. Няма у мяне ніякага знаёмага парыжскага вераб'я. Як гэта няма? Ды і Парыжа ніякага няма, відаць, на свеце. Падмануў я цябе. Ах ты, хлус, ах ты, фанфарон несусветны. Толькі запомні, Парыж ёсць на свеце з вераб'ямі, цябе з вераб'ёў, а ёсць. І зайцы, я ўпэўнены, там жывуць. Я ў кнізе чытаў. Ёсць на свеце Парыж. І ляці хутчэй туды, пакуль жывы. Дык я ж і дарогі не ведаю, бо я далей суседняй вёскі ніколі не лётаў. Я і у цемры нічога не бачу. Ну тады скачы назад у дупло і чакай смерці, паясавец. Хутчэй рашайся, сама вяртаецца, бачыш? А яна ноччу ўсё бачыць. Ну, бывай. А ногі развязаць забыліся. Ай, хутка раніца. А яшчэ, калі не памыляюся, вось-вось пойдзе снег. Першы снег. Ну як, бачыў, што падазронае? Не, а што падазронае я павінен быў бачыць? Калі нічога не бачыў, значыць, усё добра.
А як кажух, цётачка сава? Ох, не могла на сябе ў ім налюбавацца. Але нешта я стала дрэнна бачыць. Няўжо світае? Так, хутка раніца. Ну, шчасліва заставацца, я пайшоў спаць. Ух, бывай, даўгавухі. Ух. Ой, мне на дзюбу нешта упала белая, холодная. А гэта першая сняжынка. Хутка зіма, бывай, цётачка сава, бывай. Ух, сняжынка, зіма. Ужо зусім светла, а ніхто мяне не змяняе на варце. Ух, птушкі спяць сабе ў цёплых гнёздах, а я сяджу тут і сцерагу сняжынку на кончику уласнай дзюбы. А спать так хочется. Ух. Это ведаў, што пойдзе снег. Я ж забараніў снег, забараніў маразы. Бррр, як холадна. Не, паснедаць і ў дарогу. Дзе ж той верабей? Заглянем у дупло. Так, сняданак знік. Яно й не дзіва з такім вартаўніком. А можа, вартаўнік і з'еў мой сняданак? Ды я зараз як дам кухталя той саве. Што ўжо зараз? Толькі непатрэбны шум. Палячу лепш. І заяц недзе спіць. Зараз бы і ад ягонай маркоўнай гарбаты не адмовіўся. Але давядзецца, як той дрозд казаў, наша ляцець. Хто ж гэта ведаў, што пойдзе снег? Я ж забараніў снег. Загадам забараніў. Загадам. Де яна спіць? Пудзіла пярэстая. А наш злачынца? Як ён там? У дупле паглядзім. Зірні, дрозд, што з ім там? Зараз гля. Каравул! Верабей! Уцёк! Конфуз. Не устерагла, проспала. Отдавай моё перья! И моё! Давай! Верни кожух, аферистка. Ратуйте! Нешта шумна сёння ў нашым лесе. Сапраўдны вэрхал. Відаць, не назад разлаваліся птушкі на саву. О, як дзяўбуць яе. Ой, шкода перьев. Беленькие, чистютки. Тук-тук-тук, самі вінаватыя. Знайшлі каму адказную справу даверыць. Тук-тук. Што з намі зробіць арол? Хоць ты на вочы яму не паказвайся. Тихо. Что это? Чуете? Тирларла, не боюсь я орла. Тирларла. Тук-тук-тук, спявае нехта. Ой, мамушка моя! Да гэта ж верабей! И я веселый веробей. И я орол веробей. Веробей. Тук-тук, ты зноў парушыў загад арла, нягоднік. Тук-тук-тук-тук-тук. Плявал я на вашего орла. Пляваў на самога орла? А орел плявал на вас усіх. Верабей, ты не паляцеў у вырай? А як жа Парыж? У вырай поляцеў.
арол. Магчыма, якраз у Парыж. А я, калі даведаўся пра гэта, вырашыў застацца. Мне і на бацькаўшчыне добра. Вось вам апошнія загады вашага самадзержца. Выконвайце, вывучайце. Тьфу ты, махляр, ды на што нам твае бязглуздыя загады? Птушыны суд павінен трымацца за птушыннасць. Тук-тук-тук-тук. Так, ашуканец, будем зимовать на батьківщине. Тук-тук. Хочу у вырай. У вырай, у вырай. вырай, ляцім у У вырай. вырай. У вырай. У вырай. Чик-чирик. Чик-чирик. Ну что, заяц, варишь пиво? Я думаю про орла. Не мог ён паляцець у Париж. Ну что такому рабіць у Парижі? Кинь, братка, знайшоў пра каго думаць. Ты лепш паслухай, я прыпеўку склаў. Ну і заяц, ну і зух, прамяраў совой кажух. А, знайшоў, пра што прыпеўкі спяваць. Нічога ты не разумееш у музыцы. Паскачу я лепш, пашукаю сову, ёй праспяваю. Пачакай, Верабей, у цябе ж ногі звязаны. Крылы развязалі дзюбу, а ногі забыліся? Подумаешь, бяда вялікая. Мне на абедзвюх яшчэ зручней скакаць. Бывай, заяц! І сапраўды, стаў з таго часу Верабей скакаць адразу на дзвюх ножках. А сова перастала лётаць на зіму вырай. Птушкі, аднак, да гэтага часу не даравалі ёй таго, што яна вераб'я не вартавала. Надта ўжо сваіх пер'яў шкада. Варта толькі сабе раніцай зазявацца і, не дабраўшыся да дупла, заснуць недзе пад ялінай ці кустом. Тут усе птушкі навальваюцца на яе хмарай, скубуць ды крычаць: «Аддай маё пер'е, аддай маё пер'е!» Отдай мое перья! Верни кожух и прилистки. Отдай перья! Отдавай. Ты так... Отдавай! Отдавай, тук-тук. Тук-тук, отдавай перья. Чуеце? Отдавай! Зноў Отдавай моё пачалося. перья! Пайду пагляджу. Сябры, а вы слухали радыёпастаноўку «Парыж на свеце ёсць» паводле п'есы Уладзіміра Караткевіча «Верабей, сава і птушыны суд». Выканаўцы, народныя артысты Беларусі Сергей Журавель, Арнольд Памазан, Віктор Манаеў, заслужаная артыстка Беларусі Рыма Маленченко, артысты Уладзімір Кінкамінскі, Уладзімір Корпусь і Кацярына Доўнар. Запіс 1992 года.